Я буду молиться и сердцем, и думами. Распетую буду молиться душой, каб чорныя долі з мяцеліцаю шумамі ужо не шалелі над роднай зямлёй. Я буду молиться до яснага сонніка, няшчасных зімой саграваць сірацін, прыветна па збожных гуляючы гоніках, часцей заглядаць і да цёмных хацін. Я буду молиться до хмару з грымотамі, што дзіка над намі гуляюць не раз, каб жаль над гаротнымі мелі бяднотамі, градоў, перуноў не ссылалі падчас. Я буду молиться до зорак і жаліцца, што гасяць сябе надта часта яны, бо чуў, як якая з неба з іх зваліцца, з жыцця хтось сыходзе на вечныя сны. Я буду молиться да нівы ўсёй сілою, каб лепшыя ўроды плаціла за труд, збагаціла сельскую хату пахілую, надзеі збытымі убачыў наш люд. Я буду молиться і сердцем, і думамі, распетую буду молиться душой, каб чорныя долі з мяцеліцу шумамі не вылі над роднай зямлёй надо мной.